Книги без літар на коммуникат.орг. Добрый день. Янка Тратяк, кандидат, доцент культурологии. Лекция «Белорусская христианская демократия у социокультурном процессе 1921-1939 годы». У лекции в итогах белорусской христианской демократии мы разглядели два периода з истории белорусского христианско-демократичного руху. Период петербургский и менский. Это початок 20 століття и 1921 год. А зараз поговорим про период Віленський 1921-1939 годы. У свою чергу Віленський период, период межвоенный, можно поделить на три подпериоды. Первый подпериод – это обновление и реформирование Белорусской христианско-демократичной партии. Другий – 1921-1926 год. Другий период – период деятельности обновленной БХД 1926-1935 год. И третий период 1935-1939 год, период белорусского народного об'єднання. У першей половине 1920-х годов белорусская христианская демократичная злученность была одной из наибольш популярных и массовых организаций у культурном и политичном житті насельніцтва Заходней Беларуси. Активными діячами християнско-демократичного руху были белорусские католические святари. Это Абрантович, Аляшкевич, Боровка, Бобич, Гадлевский, Германович, Петровский, Станкевич, Семашкевич, Стопович, Решеть, Ромейко, Толочка, Татаринович, Кота, Шутович, ну и десятки інших, всіх тут не перелічиш. У парафіях вони організовували суполки християнсько-демократичного руху, а пізніше гуртки Белорусского інституту господарки і культури. Не без їх ахвяраванняў стала виходити обновленная Адамом Станкевичем у Вільні Криніца, як орган друку Белорусской христианской демократичной партии. Редактором был Адам Станкевич, пасля был незменным куратором Криницы, белорусской Криницы. Зразумела, что значную колькасць сяброў складали светские особы. Сярод найбольш вядомых это Аніська, Вольскі, Гринкевич, Станислав Гринкевич, Дубейковский, Знамяровский, Станислав Станкевич, книгар, Ластовский и шмат іншых. Шмат было прихильников христианской демократии сярод віленской интеллигенции и молоді, сярод выкладчиков и наставников белорусских гимназий у Вильни, у Новоградку, у Радашковичах. Менавіта на гэты час припадае найбольшая колькасць сяброў белорусской христианской демократии, каля 1500. Пазней гады яны будуць колькасць змяншацца. Але прызнанымі лідарамі христианско-демократичного руху заставаліся ксёндз Адам Станкевич, ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі и ксёндз Владислав Толочка. Так, Адамом Станкевичем и Гадлеўскім были подадены наибольш доходливые тлумачэнні основу христианской демократичной партии. Один из первых артикулов за 1921 год у Криницы Адама Станкевича имел таки назов «Белорусская христианская демократия». Варто зауважить, что слово «злученность» ані у назове, ані у зместе артикула не згадывалося. От этого часу можно лічыць, что христианско-демократичная злученность как такая была заменена христианско-демократичной партией.
Ксьонз Вінцент Гадлеўскі на пытанне, ці можа ксьонз быць дэмакратам, адказваў, што ксьонз не павінен належаць да дэмакратычнай партыі як партыйны сябра, які да ўсякай партыі не можа належаць, але ксьонз павінен быць гарачым прыхільнікам дэмакратычнасці, бо гэта вымагае справядлівасць, дабро рэлігіі і касцёла, бо дэмакратычнасць – гэта цэлы народ, а не жменька нейкіх арыстакратаў. Пры правядзенні выбараў у Дзяржаўны Сойм Польскай Рэспублікі і ў Сенат снежань 1922 год быў створаны Беларускі цэнтральны выбарчны камітэт, у склад якога ўваходзіла 37 сяброў ад розных партый і у тым ліку 12 сяброў ад БХД. І сярод іх 9 каталіцкіх святароў. Делегатом от БХД был обраны ксёндз Адам Станкевич по окрузе Селенцяны, поставы Дисна, Браслав. Дальнейшая деятельность БХД протекала в межах программы 1920 года, але зменлівы час патрабаваў большай актывізацыі і сацыялагізацыі. Тым больш, што калі БХД стала не партыяй, стала не рухам, а партыяй, не трэба забывацца і пра тое, што сацыяльныя пытанні, пытанні зямлі, людзей хвалявалі больш, чым нейкія ідэалогіі, нават больш, чым хрысціянскія, нацыянальныя ці дэмакратычныя пытанні. Прыклад таму беларуская сялянская работніцкая грамада, якая за 2 гады свайго існавання, чэрвень 1925 год і сакавік 1927 год, у сваіх шэрагах набрала каля 120 000 сяброў. У красавіцкім нумары беларускай крыніцы за 1926 год быў змешчаны рэдакцыйны артыкул «Час аднавіцца» з тлумачэннем прычын і заклікам да абмеркавання найбольш спрэчных пытанняў праграмы беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Тлумачэнні былі такімі, напрыклад, як пераезд з Менска ў Вільню. Ну і, зразумела, асноўнай прычынай былі гэта сацыяльна-культурныя і палітычныя змены і умовы пасля 1921 года. У наступных номерах газеты «Беларуская крыніца» пад рубрыкай «Вольная трыбуна» друкавала аддзельныя выказванні, артыкулы, прапановы адносна праграмы беларуска-хрысціянскай дэмакратыі усіх жадаючых. Так, напрыклад, зноў ксёндз Гадлеўскі прапановаў і абараняў назву «Беларуска-хрысціянская дэмакратычная злучанасць», як назву, кожнае слова якой адпавядае сутнасці і дзейнасці арганізацыі і яе ідэйнасці. У тым ліку і ў плане аб'яднання беларусаў-католікаў і праваслаўных. У зямельнай справе ксёндз Гадлеўскі прапанаваў пакідаць касцёлу і царкве столькі зямлі, колькі выпадае на адну працоўную норму у дадзенай мясцовасці. І тлумачу тым, што калі вернікі адбываюць паншчыну на касцельнай зямлі, дык гэта не надасць ксяндзам аўтарытэту, выказаўся за рэлігію ў школе, а таксама раздзел дзяржавы, царквы, ад царквы і ад касцёла, за раздзел, наоборот, царквы і касцёла ад дзяржавы. Маўляў, лішняя апека дзяржавы якой-колечы рэлігіі зводзіць тую на казённую веру, як было ў Расіі з праваслаўем, альбо як цяпер у Польшы з каталіцтвам. Праект праграмы БХД для меркавання быў надрукаваны ў летніх нумарах беларускай крыніцы за 1926 год. У новай праграме больш канкрэтна быў сфармуляваны палітычныя мэты. БХД імкнецца, цытата, «БХД імкнецца да самастойнасці беларускага народу на ўсіх яго землях, аб'яднаных у незалежную дэмакратычную рэспубліку, вызначана спецыфіка канфесійных адносін, правы каталіцкага касцёла і праваслаўнай царквы трактуюцца на прынцыпах роўнасці». Азначаецца, што БХД прынцыпова супраць падзелу касцёла, царквы ад дзяржавы, але для таго, каб урад не мог выкарыстоўваць рэлігію ў палітычных мэтах альбо падтрымліваць адну рэлігію супраць другой, БХД уважае магчымасць падзелу для агульнага дабра.
Дополнением до обновленной программы была заява про то, что БХД у жыцці касцельным царкоўным змагаецца за поўныя правы беларускай мовы у зямельным пытанні, якія перавышаюць працоўную норму, перадаюцца без выкупу на ўласнасць беззямельным і малазямельным сялянам. У адносінах да працоўных БХД за 8-гадзінны працоўны дзень за права страйкаў і кантролю за прадукцыяй і доходам. Менавіта гэтыя і іншыя некаторыя параграфы сталі спрэчнымі момантамі праграмы. Так, Фабіян Абрантович у лістах да ксяндза Адама Станкевіча стараўся пераканаць апошняга, што гэта праект больш адпавядае беларуска-хрысціянскай злучанасці, а не ідэям БХД, што найважнейшая мэта хрысціянскай партыі альбо арганізацыі у выпрацоўцы ідэалогіі і светапагляду, а не ў вырашэнні сацыяльных праблемаў. У адносінах да параграфа 34 і 47 Абрантович пісаў: «Хай гэта робіць грамада, а мы мусім паказаць, што не самой безвыкупнай зямлёй, а не 8 гадзінамі жыве чалавек, але ўсім і ўсімі 24 гадзінамі. Калі прапануецца зямля без выкупу, дык трэба зрабіць так, каб гэта без выкупу рабіў урад, арганізуючы уласнасць. Чалавек таго не цэніць, за што нічога не плоціць. І так ва ўсіх адносінах. І прыклад таму польскія асаднікі. Не шлях ісці за грамадой». Вельмі, дарэчы, слушныя былі заўвагі. Адам Станкевич нешта ўлічыў абавязкова. 24 кастрычніка 1926 году на ўрачыстым сходзе, прысвечаным 10-м угодкам крыніцы, быў агучаны праект новай праграмы і абраны цэнтральны камітэт БХД, у які ад духавенства увайшлі ксёндз Станкевич і ксёндз Гадлеўскі. Праз год, 6 лістапада 1927 году, у Вільні склікаецца з'езд прадстаўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. На з'ездзе прысутнічала 129 дэлегатаў і каля 50 гасцей. Старшынём аднагалосна быў абраны Адам Станкевич. Ён зачытаў прывітальныя тэлеграмы і даклад на тэму БХД і яе ідэалогія. На з'ездзе дэлегатаў была абмеркавана і зацверджана праграма БХД. Пастановы, якія былі прынятыя на з'ездзе ЦК БХД, былі дасланы яго эксцэленцыі віленскаму арцыбіскупу. У іх, між іншым, з'езд дэлегатаў выказаў пратэст супраць скасавання беларускай мовы ў дадатковых набажэнствах ксяндзом Дронічам у касцёлах у Жодзішках і ксяндзом Мажэйкам у касцёлах у Барадзенічах. Пасля арышту ксяндза Гадлеўскага ў Жодзішках і высылкі Віктора Шутовіча з Барадзенічаў. З'езд ставіў пытанне наконт выкладання беларускай мовы, беларускай гісторыі і літаратуры ў Віленскай духоўнай каталіцкай семінарыі. Каб па ўсіх беларускіх парафіях, указаннях і дадатковых набажэнствах была ўведзена беларуская мова. Пратэставаў супраць высылкі ксяндзоў беларусаў у польскія парафіі, дамагаўся для беларусаў католіку, а аддзельнага касцёла ў Вільні. Для рэалізацыі праграмы сябрамі БХД былі створаны шматлікія гурткі, якія праводзілі практычную работу. Цытата: «Працы для гуртка і кожнага з яго сяброў ёсць шмат, а менавіта усведамленне беларускіх масаў, пашырэнне газет і літаратуры, выбары ў соім і самаўрады, гмінныя, павятовыя, адкрыццё беларускіх школаў, змаганне за права беларускай мове ў касцёле і ў царкве». Пры гэтым трэба адзначыць, што гэтым апошнім пунктам змагання за правы беларускай мове ў касцёле і царкве беларуская хрысціянская дэмакратыя розніцца ад іншых беларускіх арганізацый і партый, якія рэлігійнае жыццё беларусаў пакідалі ў баку.
Чарговы з'езд БХД праходзіў 25 лістапада 1928 года. 72 дэлегаты, 31 госць. Адметнасцю апошніх трох з'ездаў БХД было тое, што адноўленая партыя стала арганізацыяй агульнахрысціянскай, на з'ездах якой пасля 1926 года прысутнічалі як каталікі, так і праваслаўныя. Тыя і другія ўваходзілі ў цэнтральны камітэт БХД. Старшынём звычайна абіраўся каталік, а два яго намеснікі былі праваслаўныя. Вышэйшым органам улады БХД з'яўляўся агульны з'езд партыі, на якім абіралася і зацвярджалася рада, цэнтральны камітэт і рэвізійная камісія. Рада БХД складалася з сяброў цэнтральнага камітэта, сяброў рэвізійнай камісіі і 7 прадстаўнікоў павятовых камітэтаў альбо ўпаўнаважаных цэнтральным камітэтам. Рада прымала справаздачу аб дзейнасці цэнтральнага камітэта, выносіла пастановы, а пры неабходнасці вырашала пытанні, якія ляжалі ў кампетэнцыі агульнага з'езду. ЦК кіраваў дзейнасцю сваіх прадстаўнікоў і дэлегатаў у дзяржаўных і грамадскіх установах, а таксама павятовых камітэтаў і іншых арганізацыяў і структураў БХД. У склад ЦК уваходзілі 11 сяброў, з якіх абіраўся прэзідыум колькасцю 5 чалавек: старшыня, віцэ-старшыня, скарбнік, 2 віцэ-старшыні, скарбнік і сакратар. На з'ездзе ад 25 лістапада 1928 года у ЦК абраны асобы светскія: Гагалінскі, старшыня, Красоўскі, яго намеснік, Пазняк, сакратар, Янка Шутовіч, скарбнік, Дварэцкі, намеснік сакратара. Сябры цэнтральнага камітэта: ксёндз Адам Станкевіч і ксёндз Ян Жук, светскія: Павла Каруза, Альбін Стаповіч, кандыдаты: ксёндз Пётр Татарновіч і Галец. Рэвізійную камісію складалі Грабінскі, асоба светская, старшыня, ксёндз Адлеўскі і Вашковіч, сябры. 10 снежня 1928 года Віленскі архібіскуп Ялбжыкоўскі у сваім свароце па тытулу «Да вялебнага духавенства і верных архідыцэзіі Віленскай» адмінаваціў беларускую хрысціянскую дэмакратыю у найбольш страшных грахах – рэлігійнай абыякавасці і бальшавізму, што быццам, цытата, «супярэчыць падставам нашай святой каталіцкай веры» і забараніў католікам належаць да арганізацыі альбо нейкім чынам яе падтрымоўваць. Забаранялася католікам выпісваць, чытаць, распаўсюджваць, супрацоўнічаць і дапамагаць газеце «Беларуская крыніца». Зразумела, што несправядлівае абвінавачанне БХД віленскім арцыбіскупам, сябрамі БХД і беларускай грамадскасцю былі спрыняты крайне негатыўна, што хутка знайшло пацвярджэнне ў беларускім друку. У той жа дзень быў скліканы сход ЦК БХД, на якім было вырашана лічыць згаданую адозву архібіскупа несправядлівай і не спыняць сваей дзейнасці. У пошуку справядлівасці скрытаць права апеляцыі і звярнуцца да апостальскай сталіцы. С адкрытым пратэстам выступіў ЦК БХД супраць адозвы архібіскупа у звароце да беларусаў-католікаў, сутнасць якога палягала ў тым, што праз увесь гэты час людзі згуртаваліся вакол БХД і вакол настарэйшай газеты «Беларуская крыніца», стойка змагаліся ўсімі законнымі спосабамі за лепшую долю нашых братоў. Перад усім светам гаварылі, што жыве беларускі народ, дамагаецца права на сваё самастойнае жыццё, на сваю родную мову, на зямлю, будзілі нясведамых, падтрымлівалі слабых. Не спадабалася гэта праціўнікам беларускага адраджэння, якім паказаў сябе віленскі арцыбіскуп. Тым больш, што ў праграме не было аніякіх зменаў адносна рэлігійных пытанняў, і праграма на працягу доўгага часу прызнавалася архібіскупам як несупярэчная з духам каталіцкага касцёлу, нягледзячы на пункты аб зямлі без выкупу і магчымасць аддзялення касцёла ад дзяржавы.
12 снежня 1928 года ЦК БХД за подписями Президиума Гагаринского, старшин Стаповича и Карузы и послов Сойму дослали телеграмму у Рим до Святого Отца. У телеграмме информовали про свою незгоду с несправедливым обвинувачением арцебискупа по поводу политичных мотивов и просят разглядеть эту справу по атрыманні адпаведнага мемарыялу і скасаваць загад арцыбіскупа. Апрача гэтага грунтоўнае абвяржэнне надуманае абвінавачванне БХД падаў на старонках беларускай крыніцы пасол Сойму Паўла Каруза. І пасля ўсяго гэтага ЦК БХД атрымаў паведамленне ад арцыбіскупа, што ніводнага пункту з дамаганняў апошняга з'езду ЦК БХД не будзе выканана. Абвінавачанне архібіскупам БХД ў бальшавізме было заўважаным савецкай Беларусі. У артыкуле «Трагізм у становішчы беларускай хрысціянскай дэмакратыі ў Польшы» азначалася, што віленскі каталіцкі мітрапаліт угледзеў у зямельных артыкулах адноўленай праграмы БХД больш небяспекі, чым карысці. Небяспека было тым, што сяляне могуць перайсці на бок тых, хто мае нязломнае жаданне даць зямлю селянам і паказаць шлях, як гэта жаданне здзейсніць. Тым больш, што бальшавікі звярнулі увагу толькі на зямельнае пытанне праграмы БХД. І гэта, дарэчы, магло стварыць канкурэнцыю КПЗБ. І гэта з'яўляецца довадам таго, што іх больш нічога не цікавіла ў праграме БХД. Ні нацыянальнае пытанне, ні праблемы беларускай культуры і асветы, ні лёс беларусаў. Варта значыць, што зямлю без выкупу і сапраўды абяцалі бальшавікі, але ці гэта была галоўнай прычынай звароту і пастановы архібіскупа ў справы БХД. Больш правдападобным выглядае тут нават можа быць не версія, просто, так скажем, факты з паказанняў былога старшыні ЦК БХД Паўла Карузы, што адной з галоўных прычынаў стала сяброўства і раўнапраўнасць у БХД праваслаўных і католікаў. Так, важным было польскаму раду не дапусціць такога аб'яднання, у якім выключная роля належала духоўным асобам і католікам. А яшчэ важным было у вачах міжнароднай супольнасці лішні раз падкрэсліць і нагадаць у мэтах кампраметацыі пра сувязь усяго беларускага руху з рухам камуністычным. Допісы, заявы, просьбы на адрес Віленскага архібіскупства як калектыўнага характару, кшталту пастановы і рэзалюцыі з'езду БХД, так і індывідуальнага, лісты ад сяброў БХД, ксяндза Адама Станкевіча, Гадлеўскага, ксяндза Талочкі і іншых святароў заставаліся збольшага без станоўчай рэакцыі з боку рэлігійных уладаў. Ад найбольш актыўных вядомых святароў хадэкаў Віленскае арцыбіскупства запатрабавала афіцыйнага пацвярджэння іх выхаду з БХД і каб зараз жа пакінулі арганізацыю беларуска-хрысціянская дэмакратыя і каб стрымаліся ад усякага супрацоўніцтва і спрыяння як адносна да назвы арганізацыі, так і да часопіса «Беларуская крыніца». Такія лісты атрымалі Станкевіч і Гадлеўскі, і абодва вымушаны былі даслаць заявы у ЦК БХД аб сваім выхадзе з арганізацыі і пацвердзіць свой выхад. Але і далей мелі непасрэдныя адносіны да арганізацыі хрысціянскай дэмакратыі, праз іх рукі праходзілі многія культурніцкія праекты, праграмы, рэзалюцыі, артыкулы, рэфераты. Трэба прызнаць, што вышэйзгадана забарона арцыбіскупа значна актывізавала свецкую частку сяброў БХД, якія узначалілі шматлікія культурныя структуры, створаныя на платформе БХД партыі. Ну і зразумела, і ў сувязі з такой сітуацыяй, не маглі беларускія каталіцкія святары і прыняць удзел у чарговых выбарах у свой
1928 года. Тому от БХД были обраны светские особы Альбин Стапович и Паула Каруза. А у черговых выборах у 1930 году был обраны только один Альбин Стапович. Ксёндз Адам Станкевич надалей заставаўся фактычным куратарам дзейнасці БХД, ён адпаведнай сітуацыі карэктаваў, дапаўняў праграму. У гэтым жа зноў жа дапамагалі ему як светскія асобы, так і духоўныя, слушныя парады, карэктароўкі дасылалі ксёндз Фабіян Абрантович і ксёндз Владислав Толочка. Але нейкіх істотных і канцэптуальных умоваў у новых рэдакцыях праграм ужо не было. Программа БХД от 1929 года не мела прынцыповых зменаў ад праграмы 1927 года. А программа 1902 года адрознілася невялічкім момантам аб адносінах дзяржавы да царквы. На черговом з'езде БХД 13 снежня 1931 года у справаздачным докладе з дзейнасці ЦК БХД было адзначана, што у працы БХД вялікай перашкодай стала забарона належыць католікам да партыі, а таксама чытаць орган, беларускую крыніцу і ў ёй супрацоўнічаць. Трошкі парадаксальная была сітуацыя, калі хрысціянскую арганізацыю забараняюць рэлігійныя ўлады. Заслугі БХД і яе ролі ў сацыякультурным працэсе міжваеннага перыяду цяжка пералічыць. На фоне дзейнасці іншых беларускіх суполак і партыі БХД выглядала найбольш аўтарытэтнай, мэтанакіраванай і паслядоўнай арганізацыяй. Так, паводле ксёндза Адама Станкевіча, палітычны незалежны ідэал БХД лагічна вытекае з акту 25 сакавіка 1918 года, які абвясціў Беларусь незалежнай суверэннай дзяржавай. У аснову практычнай дзейнасці БХД пакладзена тэорыя эвалюцыйнага развіцця і самабытнасці беларускай нацыі. БХД як канструктыўная грамадска-палітычная арганізацыя і найбольш рэалізавалася ў культурна-асветніцкай дзейнасці. Менавіта гэты аспект беларуска-хрысціянскай дэмакратыі найбольш грунтоўна быў даследаваны ў працах Эдуарда Масько. БХД ініцыявала шматлікія мемарады і звароты да духоўных і свецкіх уладаў, у якіх патрабавала ўводу беларускай мовы, у віленскіх духоўных семінарыях, у вучэльнях, у каталіцкай і праваслаўнай, дарэчы, семінарыях, права казанняў народнай мове і прызначэнне беларускіх духоўнікаў у беларускай парафіі, каталіцкай і праваслаўныя, аб навучанні на беларускай мове, рэлігіі ў школах і гэтак далей. БХД інфармавала Лігу нацый аб цяжкім становішчы беларускага народу ў Польшы, аб патрэбе біскупаў беларуса у віленскім архібіскупстве. З гэтымі іншымі пытаннямі неаднойчы звярталіся да папы рымскага, але ўсякі раз апостальская сталіца пакідала гэтыя звароты без адказу. У наступных сходах БХД гучаў даволі такі глыбокі і праніклівы аналіз сучаснай палітычнай і культурнай сітуацыі як у заходняй Беларусі, так і ў савецкай Беларусі. Так, адзін з былых сяброў БХД і супрацоўнікаў беларускай крыніцы Паўла Каруза ў сваіх паказаннях ад 25 студзеня 1933 года, так называемые материалы для ознакомления, органам советской улады писал, что на сходах БХД разглядаліся проблемы об недостатковым развитии школьной адукации у БССР як спецметоду советской улады спыніць процесс росту национальной свядомости массов, что у БССР з боку уладаў назіраецца супрацьдзеянне навуковым методам і мысленню, што грамадская форма уласнасці ніколі не дасць станоўчых вынікаў. Народы вельмі нізка стаяць культурна, каб асэнсаваць гэта.
трэба 100-150 гадоў патраціць працы над чалавекам, каб падрыхтаваць яго да такога жыцця, якое ажыццяўляецца ў СССР. Правядзенне волі зверху механізуе чалавека і робіць яго нейкую пародыю. Вельмі, дарэчы, слушна і актуальна, і такія заўвагі і сёння гучаць, як не дзіўна. Адпаведна, высокі інтэлектуальны ўзровень быў характэрным для шматлікіх публіцыстычных і філасофскіх артыкулаў сябру БХД у газеце «Беларуская крыніца» і часопісе «Хрысціянская думка». У плане супрацы з іншымі беларускімі арганізацыямі і партыямі варта значыць, што цесную сувязь БХД падтрымлівала з Беларускім сялянскім саюзам і Беларускім праваслаўным аб'яднаннем, а таксама часовае супрацоўніцтва з таварыствам беларускай школы. Прапановы камуністычнай партыі Заходняй Беларусі аб супрацоўніцтве 1935 год былі адвергнуты ЦК БХД з рознай нагоды, сярод якіх непрызнанне КПЗБ як самастойнай партыі, яе залежнасць ад маскоўскага камуністычнага цэнтру, правядзенне палітыкі, якая не адпавядае патрэбам беларускага народа, Компартия БССР праследуе нацыянальную інтэлігенцыю, а КПЗБ у сваю чаргу агітуе народ за сацыялізм і сусветную рэвалюцыю. Непрымальнымі і супярэчнымі ідэям БХД былі такія праявы, як камуністычная ідэалогія, гвалтоўная калектывізацыя, інтэрнацыяналізм, дыктатура пролетарыяту. 1935 гады прайшлі для БХД у працы па удасканальванні праграмы і стварэнні такой арганізацыі, якая магла б аператыўна і франтальна ўздзейнічаць на сацыякультурны працэс. Пра гэта сведчаць шматлікія артыкулы ў беларускай крыніцы. Вынікам публічнага абмеркавання дзейнасці мэтаў і задач партыі стала рэарганізацыя студзень 1936 год БХД у Беларускае народнае аб'яднанне БНА. У склад кіраўніцтва БНА ўвайшлі светскія асобы: Ян Пазняк, старшыня ЦК, Станіслав Грынкевіч, Дварэцкі, Клімовіч, Малецкі, Найдзюк, Нарановіч, Бабарыка, Чарнецкі і Ян Кашутовіч, сябры. З рэарганізацыяй праграмы БХД у Беларускае народнае аб'яднанне не зусім быў згодны ксёндз Вінцэнт Гадлёўскі. Ён у гэты час крытычна паставіўся да дзейнасці Адама Станкевіча. Згодна Пануцевічу, які падтрымаў Гадлёўскага і ўвайшоў у яго групу, прычынай разыходжання быў Народны фронт, які быццам бы быў ініцыяваны Масквой, і з якім ксёндз Адам Станкевіч ішоў на супрацоўніцтва і аб'яднанне. Значым, што ксёндз Адам Станкевічу ішоў на супрацоўніцтва з рознымі арганізацыямі і суполкамі у мэтах стварэння антыфашыстоўскай кааліцыі. Але наколькі такое супрацоўніцтва было у дадзеным выпадку ініцыятывай Масквы, пытанне вельмі спрэчнае і застаецца бяздоказным. У той жа час ксёндз Гадлёўскі быў прыхільнікам собскай ідэалогіі, для выпрацоўкі якой, на яго думку, неабходна пазбавіцца розных іншародных уплываў, што і дасць магчымасць развязаць палітычныя, сацыяльныя, нацыянальныя, эканамічныя, гістарычныя і культурныя праблемы. Група ксяндза Вінцэнта Гадлёўскага аб'ядналася вакол газеты «Беларускі фронт», і далейшая яе праца працягвалася ў рэчышчы змагання беларускай ідэі з чужымі ідэямі, незалежных ідэй з залежнымі ідэямі, беларускага фронту з чужацкімі фронтамі. Так, беларускі савецкі гісторык Ладасів унёс блытаніну ў тэрміналогію, калі пісаў, што кансерватыўна настроеная частка членаў БНА стварыла так званы Беларускі народны фронт БНФ пад кіраўніцтвам ксяндза В. Гадлёўскага.
Габлеўскі насіўся з думкай стварэння беларускага нацыянальнага фронту як антытэзы да народнага фронту, пісаў Панусевіч. Значым, што ў беларускай мове розніца між народным і нацыянальным была істотнай. Адной з найбольш важнай нагоды арганізацыі БХД у БНА, паводле ксяндза Адама Станкевіча, была наяўнасць у назве слова «хрысціянская», цытата, «І калі дзе-якая палітычная арганізацыя называецца хрысціянскай ці каталіцкай, дык гэта звычайна непаразуменне, або толькі прыпадак. БХД у сваім мінскім перыядзе была апалітычнай. У Вільні БХД стала партыяй палітычнай. Але гэта фактычна не было згодна ані з істотай хрысціянства, ані з навукай і практыкай каталіцкага касцёла ці праваслаўнай царквы, якія также у сутнасці з'яўляюцца апалітычнымі. Дуже ясна і глыбока тлумачыў гэта мітрапаліт Андрэй Шептыцкі. Ужо ў сваім паняцці каталіцызму ці універсалізму месціцца супярэчнасць таго, што можа называць партыяй. Каталіцызм – гэта наогул цэласнасць, а партыя – гэта толькі нейкая частка. Таму усе каталікі свету прынялі тэзу, што не можа быць палітычнай каталіцкая партыя і што каталіцызм і палітыка – гэта два словы, якія супярэчаць самі ў сябе. Контрадикционен ин терминус. Супярэчнасць самую у сябе. Тым больш, што афіцыйна назва хрысціянская давала права ўмешвацца духоўнай уладзе. Улада ж у гэты час як у католікаў, так і у праваслаўных чужая беларусам нацыянальна. Працы БХД спрыяць не могла, а могла бы только замінай і перашкодай. Практыка ўрэшце показала, што гэта было так. Это цитата Адама Станкевича з кнігі «Беларускі хрысціянскі рух». Заходзячы ад падстаў каталіцкай дагматыкі сацыялогіі, дзеячы БХД улічылі неабходнасць строгага размежавання рэлігійных, сацыяльных і палітычных функцый, несумяшчальнасць каталіцтва і палітыкі, каталіцкая партыя роўна як і хрысціянская ёсць як супярэчнасць сама ў сябе. Нацыянальнае беларускае сумленне такім чынам дыктавала БХД выходзіць з вузкіх каталіцкіх ці агулам афіцыйных хрысціянскіх рамак і весці агульнабеларускую нацыянальна-сацыяльную палітыку. Такім чынам праграма БН – гэта праграма грамадска-палітычнай, светскай, незалежнай ад духавенства арганізацыі, выкліканай да жыцця знешнепалітычнымі і ўнутрыдзяржаўнымі зменамі і арыентацыямі ў другой палове 30-х гадоў. У якасці галоўнай палітычнай мэты БНА падкрэсліла імкненне да таго, каб у незалежнай Беларусі быў створаны такі грамадскі лад, які, апіраючыся на працу, грамадскія роўнасці і справядлівасць, не дапускаючы эксплуатацыю адных другімі, забяспечыў бы грамадска-палітычныя, культурныя і эканамічныя патрэбы і запыты грамадзянства. БНА была супраць дыктатур капіталізму, фашызму і камунізму. Новая партыя выступила за прыватную ўласнасць, дапускала магчымасць існавання дзяржаўнай уласнасці і калектыўнай гаспадаркі. Такія пункты праграмы былі нагодай абвінавачвання і ў радыкалізме, і ў паддобрыванні з кампартыяй. Праграма БНА больш канкрэтна акрэслівала і гарантавала правы працоўным сялянам, пашырала сферы задзеяння іх у працоўным працэсе, ставіла пытанні аб ахове здароўя, кааперацыі, падатках, суд, армія, усё, што спрыяла эканамічнаму росту. Для дасягнення сваіх мэтаў БНА выкарыстоўвала метады палітычнай агітацыі і культурна-асветніцкую працу, стварала прафесійныя саюзы і кааперацыі, прымала ўдзел у працы грамадска-палітычных устаноў і гэтак далей. Такім чынам, сябры БХД, БНА прымалі актыўны ўдзел у культурным, грамадскім і палітычным жыцці ў заходняй Беларусі. Гэта і прадвыбарныя кампаніі у польскі сойм 1922 года, 1928 і 30-х года,
гадоў. З іх ініцыятывы былі створаны і функцыянавалі пад іх кіраўніцтвам Беларускі інстытут гаспадаркі і культуры, Беларускае каталіцкае выдавецтва, Беларускі каталіцкі цэнтр, Беларуская друкарня імя Францыскі Скарліны. Пра ўсё гэта можна гаварыць аддзельна і доўга, і шмат. Выдавалася перыёдыка, газета «Крыніца», беларуская «Крыніца», часопісы «Хрысціянская думка», «Зорка», «Калоссе», «Шлях моладзі», «Беларуская борць», «Пралеска», «Самапомач», «Беларускі календар». Сотні кніг рознажанравай літаратуры. Карацей кажучы, ўсё, што не давала забыцца беларусам, хто яны такія і што маюць права звацца людзьмі. Ні адна іншая беларуская палітычная ці культурная арганізацыя ў міжваенны перыяд і палову не зрабіла з таго, што было зроблена сябрамі Беларускай хрысціянскай дэмакратычнай партыі.